Няхай выбачае юнацтва. На пятым паверсе студэнцкага гуртжытла у прасторным, з напалову зашклёнай сцяной пакоі, адведзеным пад самастойныя заняткі і адпачынак студэнтаў, ды амаль ніколі не ўжываным у патрэбу стаялі трое. Роблены дуркаватага выгляду дыбус з баянам у руках, запрошаны для смеласці і бесперашкоднага праходу праз кардон пільнай вахцёркі. Рэзаў вясёлыя загатоўкі са здзеклівай хітрыной у вачах. Ён добраахвотна, праз гарачую зацікаўленасць, карцела паглядзець, як жа тут усё разруліцца, прыняў на сябе ролю масавіка-забаўніка. Яго сябар Восень, з войска адпушчаны на кароткую пабыўку, бледны тварам і немы перад дзяўчынай на 2 гады маладзейшай, але ўжо выпускніцай музычнай навучальнай установы, якую ім, хлопцам, прыйшлося часова пакінуць праз воінскі абавязак. Ну і сама Руніта, іх былая аднагрупніца. На ёй штапельны самашыты яркага колеру халацік да пят. Кардынальны віраж тагачаснай моды, ад міні да максі, бурна да хамства неўспрымаемы абывацелям. Руніта ўжо навучылася курыць у зацяжку. Доўгія пышныя валасы адпаласавала самаруч пад гаўрош. Выфарбавала на ім збоку пергідрольны банцік. Здолела кіль на 7 выхудаць. Дыеты сярод студэнтак прымяняліся радыкальныя, нічога не елі. Пілі, выбачаюся, мачагоннае, не прытомнілі, зрываліся на ежу, таўклі ў сябе, што пад руку пападае. Выварочвала, ачуняўшы, працягвалі бэйдасаць арганізм і здароўе. В іх душы яна і праўда страціла вясковую дзябёласць, магчыма, і паспраўнела, на думку моладзі тых гадоў, а ў гарадскую модніцу ўсё адно не ператварылася. Ніхто ні слова. Восень стаяў на выцяжку, як і належала салдату. Ён ледзь стрымліваў гарачае, балючае, горкае пачуцце. Год, як Руніта перастала адказваць на яго лісты. Дыбус вырабляўся, што блазан. Руніта саромілася, адчувала пякучы жаль да Восеня, пакутліва і няўмела хавала сваю разгубленасць, выстаўлялася пад сучасную паненку. Яна праводзіла Восень у армію. Сарваўшыся з заняткаў у канцы першай сесіі, пад законныя 2 донарскія дні, нелегальна, без дасягнутага паўналецця, у істэрычным прыпадку здаўшы патрэбную норму крыві, заагітаваная старэйшымі сябрамі і прайдохай Элькай аднагрупніцай, будучай жонкай аднаго з кантрабасістаў. Доўга кацілі цесным халодным рэйсавым аўтобусам у далёкую маленькую вёску. Душа Руніты выявіла дзіўную асаблівасць пры спешнай мітуслівай хадзе адставаць ад цела. Тут пераезд. Ніколі сябе не пачуваўшы дарослай дзяўчынай, Руніта, уцягнутая прымусам у незнаёмыя пертурбацыі, зусім панікла, так і не адчуўшы сваёй душы на праводзінах, прывітала яе, толькі чакаўшы пару дзён па вяртанні ў студэнцкае гуртжытло. Што адбывалася ў вёсцы? Што адбывалася ў родным доме Восеня за шматлюдным сталом, сярод гасцей, на танцах у невялікай старой хаце, што служыла вяскоўцам клубам, у час дзікай бойкі з каламі і прэнтамі наезджых з мясцовымі. Спалоханая Руніта ўспрымала, быў сне.
Пад раніцу яе паклалі на кароткі адпачынак у лепшым утульным пакоі, дзе яна ўпершыню апынулася сам-насам з новабранцам. Ён лёгка мог тады скарыстацца яе малапрытомным самаадчуваннем пад сваю патрэбу. Хлопец не дакрануўся да каханай дзяўчыны. Затое потым яго найлепшы сябар Дыбус, нахабны хітруган, калі яго раней, прызванага ў марфлот, адпусцілі на пабыўку, сілай і гвалтам свой момант скарыстаў. Дазнаўся пра тое восень ці не, невядома, а Руніта ліставанне з салдатам перарвала.